Усім прывітанне. Значыць, я сёння буду гаварыць пра формы і фарматы у лічбавай прасторы. Ведаеце, насамрэч, сапраўды я згодны з папярэднімі выступоўцамі, што прагнозы гэта справа няўдзячная, але заўжды лёгка падсумоўваць і хваліцца поспехамі. Значыць, усе асноўныя падзеі ў гэтым годзе былі звязаныя не з крэатыўнасцю, я бы сказаў, нашых журналістаў ці медыяў, а хутчэй з трэндамі ў лічбавай прасторы. Таму што сапраўды ў гэтым годзе відавочна мабільны трафік пабіў дэсктопны трафік, відавочна памяняліся месцамі сацыяльныя сеткі, колькасць ангажаванняў праз Інстаграм пераўзышла колькасць праз Facebook. Гэта ўсё паўплывала ў тым ліку на распаўсюд і на продаж контенту. У прынцыпе, скачкі ў сетках, калі верыць статскаунтар, адбываліся, і гэта без уліку аднакласнікаў, якія б'юць усіх, яны выключаныя з гэтай катэгорыі. У прынцыпе, усе гэтыя скачкі яны ўтварылі хаос у рэдакцыях, асабліва тых, хто працуе ў сацыяльных сетках. І таму кожны спрабаваў перастроіцца на нешта новае, паэксперыментаваць. Але я маю шчасце працаваць у дабрачыннай арганізацыі. Мне няма чым хваліцца ў пляне лічбаў прыбытку. Мы маем магчымасць дазволіць сабе эксперыментаваць без неабходнасці манетызацыі. І Радыё Свабода тут была якраз такі у пэўным сэнсе трэндсетарам у некаторых фарматах. І пачалі мы год, безумоўна, са сторыс. І гэтая сторыс, у прынцыпе, я б сказаў, была галоўнай падзеяй для многіх медыяў, галоўным адкрыццём. На адной толькі Радыё Свабода сторыс з асноўнага аккаунту, а мы зараз завялі 4 розныя аккаунты, яно дало 20 мільёнаў праглядаў. І гэтыя сторыс, акрамя проста пераходаў на сайт, мы пачалі рабіць відэагісторыі, інфаграфікі, апытанкі. Я ведаю, што Тутбай увогуле цешыцца вялізнымі лічбамі пераходаў на сайт са сторыс. Сторыс не толькі відэа, але сторыс анімаваныя. Таксама ў гэтым годзе з'явілася шмат бясплатных інструментаў, якія далі магчымасць рэдакцыям працаваць і ствараць танную анімацыю без неабходнасці плаціць $500 за Adobe Premiere, After Effects, такія інструменты як Canva, Крэлла, Видео, Scribe, Супа, Quick і так далей. І гэтыя інструменты сапраўды сталі незаменнымі ў многіх беларускіх медыарэдакцыях. Разам з Instagram Stories у нас з'явіліся і ГТВ, і гэта ўтварыла крызіс у многіх відэарэдакцыях, дзе працуюць традыцыйныя журналісты, якія заканчвалі журфак. У іх галава ішла крукам, як гэта так перапакоўваць гарызантальныя відэа на вертыкальны фармат, здзек і несправядлівасць. Некаторыя рэдакцыі пераламілі сваіх відзікаў, каб рабілі вертыкальныя і квадратныя, а некаторыя не. Але відавочна, што трэнд будзе працягвацца, потому что вертыкальны свет становіцца вертыкальным, хочам мы гэта ці не. І у нас, напрыклад, на Свабодзе за апошнія некалькі тыдняў відэа набіралі 400 000 праглядаў, 100 000 праглядаў на ІГТВ. І гэтыя прагляды больш якасныя, чым на Ютубе. Прынамсі, па працягласці даглядання да канца, на ІГТВ у нас лепшыя лічбы, Радыё Свабода, я не ведаю іншых рэдакцыяў, чым Ютуб. Акрамя таго, Свабода, як і онлайнер-бай, і сіці-док, і Тутбай эксперыментавалі з інтэрактыўнымі жанрамі, а мы сабе дазволілі нават зрабіць гульню на 3 мовах, па-беларуску, расейскую і ангельскую, пра беларускую паліклініку, дзе хлопчык павінен збіраць талёнчыкі на прыём. Гэта ангельская версія, але у яе гулялі, у прынцыпе, і расейцы, і было вельмі класна. Мы таксама пачалі рабіць такія watch-party на Фейсбуку, калі можна разам гуляць ці разам глядзець відэа, і ў дыскусію падключаюцца ўсе падпісанты, фаны. Так вось, гэтая гульня была добрай нагодай паабмяркоўваць стан у беларускай медыцыне, дзе раскіданыя там сандзень ва ўсіх кабінетах, прабіцца на прыём немагчыма, і гэты бедны хлопчык павінен збіраць злашчасныя талёнчыкі. Не толькі Свабода, але і многія эксперыментавалі, дзесьці простыя, дзесьці больш складаныя фарматы гульняў. Але сутнасць такая, што калі раней, як Ірына казала, мы думалі толькі пра трафік, лічбы, ахоп, зараз мы думаем пра ангажаванне, супольнасць і пра рэпутацыю. І у кожнай рэдакцыі ёсць 2 трэкі, 2 кірункі, па якіх мы працуем. Адзін на будаванне трафіку, а другі на будаванне рэпутацыі. Каб нас узгадвалі і казалі, гэта тыя самыя, якія робяць такія класныя праекты.
Свабода запусціла ўрэшце асобны фармат фактографа. Я ведаю, што факт-чекінг – гэта не навіна. Першымі, напэўна, былі Малішэўскі калісьці ў Еўрарадыё, і на сайце антыжурналіст рабіў факт-чекі пастаянна. Але як асобны праект з асобным дызайнам і структурай, я думаю, што мы на свабодзе першыя, і мы робім некалькі разоў на тыдзень цяпер факт-чекі, дзе правяраем словы Лукашэнкі. І у апошнім ягоным выступе было шмат праўды, што вельмі здзівіла. Мы нават думалі сёння зрабіць артыкул 10 разоў, калі Лукашенко не схлусіў. Акрамя таго, падкасты. Падкасты – гэта вялікая загадка, дылема для ўсіх нас. Што з імі стане? Дакладна яны з'явіліся ў гэтым годзе. Практыкаваў Чалы, практыкаваў Тутбай рабіць падкасты штодзённыя. Вельмі добрыя падкасты атрымліваліся ў беларускіх НДА, як цэнтр новых ідэяў. Нешта мы спрабавалі зрабіць на свабодзе, але цяжка перавучыцца традыцыйным журналістам рабіць сучасныя падкасты. І пакуль няма культуры падкастаў. Ці будуць падкасты жыць у Беларусі ў 2019 годзе, залежыць у тым ліку ад здольнасці нас з вамі стварыць культуру падкастаў. Усе эксперыментавалі з інтэрактывамі. У каго менш сродкаў і рэсурсу, карысталіся плейбазам. У каго больш рэсурсаў праграмавалі самі. Але ў прынцыпе тренд на тое, каб раз на тыдзень радаваць падпісантаў кам'юніці нейкімі забаўкамі, вельмі элементарнымі, калі можна было палічыць, колькі ты гадоў жыцця пражыў, то мы гэта рабілі. Тэлеграм, сетка тэлеграм-каналаў. Безумоўна, новы фармат падчас Breaking News. Ясна, што тэлеграм быў і раней быў і Viber, раней быў і WhatsApp, але такім чынам, як працуе тэлеграм, раней ніхто не працаваў. І цяпер і традыцыйныя медыі, і блогеры, якія валодаюць цэлай імперыяй тэлеграм-каналаў, маюць вялізны ўплыў падчас крытычных крызісных момантаў, як гэта было, напрыклад, падчас блакавання Азоўскага мора. ВКонтакце ў студзені 2018 года запусціў сваю ўласную платформу для вёрсткі артыкулаў. І на свабодзе, напрыклад, у нас упалі пераходы на сайт на 30%, але выраслі на 70% ангажавання на ВКонтакце. І цяпер ВКонтакце на свабодзе стала самай масавай і асноўнай пляцоўкай, дзе найбольш за ўсё ангажаваных лаяльных чытачоў. Гэта таксама пералом, бо раней гэта быў Facebook. І мы пачалі вярстаць усе артыкулы, якія з'яўляюцца асноўныя артыкулы на сайце, вярстаць у Контакце. Многія нашы журналісты недаацэньваюць аднакласнікі ВКонтакце, на мой погляд, а на 2019 год яны нікуды не знікнуць. І на гэта варта звярнуць увагу. Медыі выкарыстоўвалі новы фармат заангажавання аўтарытэтаў, інфлюэнсараў. Многія не любяць гэтае слова, але знакаміты нехта, на якога звярнулі ўвагу ўлады, цяпер з'яўляецца і вядучым перадачы на Белсаце «Суб'ектыў». І кожная перадача мае ў разы 2-3 больш праглядаў ад сярэдняга на Белсаце. Ну і апошняе, я тут скончу, але перадам слова, тут я ведаю, што і Андрэй Данько ў зале. Гэта прэміум-прадукты, гэта асобны фармат, які можа быць офлайн, тое, што робіць наша Ніва, і прадае гэтыя часопісы, фантастычны часопіс «Наша гісторыя». І мы на свабодзе паспрабавалі скапіяваць, але ў дыгітальнай форме таксама рабіць часопіс, падборка найлепшых, найбольш якасных матэрыялаў эксклюзіваў, і відавочна, што ёсць на гэта попыт. І я думаю, што гэта будзе наўпрост звязана ў 2019 годзе з магчымасцю манетызацыі. Ну і апошняя фраза, калі дазволіце, то я веру, што, як кажа Ірына Віданова, што нам трэба глядзець за ранёў, што будзе далей, што мы пераацэньваем змены, хто Білл Гейтс сказаў, да? Пераацэньваем змены, якія будуць праз 2 гады, але недаацэньваем, якія будуць праз 10 гадоў. Так вось нам трэба глядзець, што будзе праз 10 гадоў. І такія рэчы, як TikTok, пра які я заўжды гавару, яны могуць памяняць цалкам усё спажывання інфармацыі, спажывання контенту і, ў прынцыпе, працу рэдакцыю. Таму што TikTok задае зараз стандарт для маладых людзей, дзяцей, якім 12-16 гадоў. А адпаведна, нам, рэдакцыям, трэба думаць, як перастроіцца і што з гэтымі дзецьмі, якія глядзяць кароткія TikTok-стайл відэа, што з імі рабіць. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Ну і запросім сюды Андрэя Данько.
Я вельмі хацела, каб ён напрыканцы нам расказаў, але яму трэба спяшацца. Андрэй, колькі